Ну что, браты и сестры, я уже в Расонах. Сёння особо гэты город здымаць не буду. Я гэта зраблю наступным разам, як буду ехаць у Гарбачэва на паўночны бераг Днешчрада. Вось, сёння так. Але храм все ж таки вам покажу. Ну, бо гэта шэдэвр. Мало того, что это церква, это место спасения души, место яднания Бога с человеком у таямніцах прычасця. Так яшчэ гэта просто, гэта шэдэвр. Можа не толькі ўсяго паўночна-беларускага дойлідства і архітэктуры, але усяго сусветнай архітэктуры поўнасцю. Тут усё ёсць і наша каменная архітэктура, і готыка, і купальная архітэктура. Я недзе чуў, што купалы, прынамсі такія, прыдумалі ў нас у Полацкім княстве. Хаця сама ідэя купальнай архітэктуры паходзіць з Візантыі, таму вось гэта такое ўжо спадчына з пакалення ў пакаленне. Ну, унутры я не зайду, ўсё ж такі храм сёння не працуе. Але летась я там быў унутры. Ну, тут трэба просто пабываць. Это 11 з 10. Вось. Барані Божа.